Гэтая хата памятае ўсё. І гэту печ, і гэты стол, і гэтыя рукі. Раніца тут пачынаецца не са святла, з цяпла. Печ трэба абудзіць, тады і хата прачнецца. Дровы лягуць па-асабліваму, калі іх класці з думкай пра тых, хто будзе грэцца. Агонь любіць цішыню і павагу. Ён не спяшаецца, і гаспадыня не спяшаецца, бо каля печы не праца, а бярэг. Цеста памятае рукі. Калі яго мясіць з любоўю, яно аддзякуе. Хлеб будзе пышным, доўгім. Жанчына не проста пячэ, яна кладзе ў цеста надзею, каб дзеці былі сытыя, каб у хаце мір. І хлеб гэта захоўвае. На лапаце хлеб адпраўляецца ў печ, і ўсё заціхае. Нават печ дыхае ледзь чутна. Яна ведае, што ў ёй спее галоўнае, спее жыццё. Калі хлеб гатовы, хата спявае. Гэты пах не змыць, не забыць. Гэта памяць, гэта сувязь. Тое, што нараджае жанчына каля печы, застаецца ў свеце назаўжды. Гэта печ сэрца хаты. Яна і сагравала, і карміла. У ёй пяклі хлеб, варылі кашу, сушылі грыбы. Паглядзі, якая яна вялікая. На такой печы можна было нават спаць. Гэта не сапраўдны хлеб, але ён нагадвае пра самы галоўны скарб хаты. Такі хлеб пякла гаспадыня, укладваючы ў яго ўсю душу. Ухват – гэта рагатая палка. Ім даставалі гарачыя чыгункі і з печы. Без яго ніяк, бо чыгунок вельмі гарачы, рукамі не возьмеш.